Добрый дзень, шаноўныя сябры. Мы працягваем наш цыкл забытыя лёсы ўладальнікаў маёнткаў у гісторыі Беларусі. І сёння адкрываем новую старонку, поўную нечаканых паваротаў і ціхіх галасоў мінулага. Пасля таго, як мы знялі відэа пра Станькава і дакрануліся да гісторыі унікальнай сядзібы, якая існавала ў Станькаве, нам захацелася разабрацца глыбей. Хто ж былі яе ўладальнікі ў часы сапраўднага росквіту мястэчка? Так нарадзілася ідэя новай відэалекцыі пра шляхецкі род Чапскіх. Мы сабралі шмат цікавых фактаў і з вялікім задавальненнем дзелімся імі з вамі. У першай частцы мы расказваем пра паходжанне роду Чапскіх, пра Францішка Станіслава Костку Чапскага і пра яго сына Караля, які быў бацькам графа Эмерыка Чапскага, і, спойлер, граф Эмерык Чапскі будзе галоўным героем нашага наступнага выпуску. Подписывайтеся на канал Ольга Яноўская, спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа. Стаўце падабайкі і пакідайце каментары. Мы заўсёды рады вашым пытанням і абавязкова адкажам на іх. Добрый день, шановные сябры. Сегодня у нас черговая онлайн-сустрэча, и мы поговорим про шляхетский род Гутенчапских, графов Гутенчапских. І тут на вокладцы мы бачым у Станькаве гэта скарбчык з правай стараны, які захаваўся да нашых дзён, такі будыначак, і з калекцыі графа Эмерыка Гутенчапскага некаторыя рэчы. Чапскія або Гутенчапскія, гэта паморскі шляхецкі род. Іх дэвіз «Жыццё дзеля радзімы, гонар нікому». У 18 стагоддзі у родзе Чапскіх склалася паданне, што яны паходзяць ад бакавой лініі франконскага роду фон Гутенаў, вядомага з 10 стагоддзя. Канешне, больш верагодна, што Чапскія паходзяць з паморскага ваяводства, звычайна шляхецкага роду, якія валодалі маёнткам Чаплі. Менавіта ад назвы маёнтка і ўтварылася іх прозвішча. Род Чапскіх карыстаўся гербам Ляліва. І тут мы бачым гэты герб з правай старонкі. У канцы 17-го, пачатку 18 стагоддзя прадстаўнікі роду Чапскіх дасягнулі значнага ўплыву у Рэчы Паспалітай і займалі важныя пасады. Таксама былі вельмі багатыя. Так, конечно. С часам род раздзяліўся на 3 асобныя лініі, і мы раскажам пра прадстаўнікоў бэнкаўскай, так званай бэнкаўскай лініі, якія больш цесна звязаны з беларускімі землямі. Чапскі Францішак Станіслав Костка памёр у 1802 годзе. Сын Ігнацыя Кашталяна Гданьскага і Тэафілы, народжанай Канапацкай. У юнацтве удасканаліваўся ў розных навуках, набыў рэлігійны дух і грамадзянскія дабрачыннасці, як тады пісалі. Ён быў палкоўнікам яго каралеўскай міласці, падкамораем хелменскім, потым кашталянам хелменскім і апошнім хелменскім ваяводам у 1766-1772 годах. Бо ў 1772 году ваяводства перайшло пад уладу Прусіі. Быў узнагароджаны ордэнам Белага Арла. Актыўна ўдзельнічаў у палітычным жыцці краіны. У 1759-1764 годах ён змагаўся за прывілеі для правінцыі на каранацыйным сойме. Падчас барскай канфедэрацыі стаў адным з яе перакананых прыхільнікаў. Разам з Юзефам Выбіцкім і французскім паслом Жерарам ён планаваў узброіць сваю правінцыю 12 тысячамі салдат, жаўнераў. І спрабаваў прыцягнуць да справы, агульнай справы Гданьск. І ў 1769 годзе быў створаны такі таемны саюз 3 ваяводстваў.
Ён называўся Уніо Аньморем. 11 душ. Да. Мгм. А сучаснікі бачили ў ім аднаго з рэдкіх палітыкаў, для якога інтарэсы Рэчы Паспалітай былі важнейшымі за ўласныя. Францішак Чапскі быў не толькі дзяржаўным дзеячам, але і філосафам сваёй эпохі. Ён пакінуў шэраг публіцыстычных прац, у якіх разважаў пра стан Рэчы Паспалітай, маральныя прынцыпы сямейнага жыцця і выхавання, заклікаў да ўмацавання дзяржавы, адказнасці эліты і грамадзянскай дабрадзейнасці. Ну, прынамсі, ён напісаў такія творы. Шчырыя разважанні аб тым, як быць добрым мужам і бацькам. 1787 год. Разважанні аб добрых і карысных звычаях для краіны і асабліва аб тым, як маці павінны выхоўваць сваіх дачок. 1783 год. Настаўленне бацькі сваім дзецям аб тым, якімі грамадзянамі яны павінны быць для сваёй радзімы. 1780 год. Польскі сенатар, які дае сваім суграмадзянам мудрыя парады. 1787 год. Францішак Чапскі сябраваў з князем Каралем Радзівілам панікаханку, так званым. Яго гады жыцця 1734-1790. І пасля разгрома барскай канфедэрацыі выехаў разам з ім у эміграцыю. У 1772 годзе ў Франкфурце на Майне Францішак Чапскі, на той час удавец пасля 2 шлюбаў, заключыў з князем Радзівілам панікаханку дамову адносна шлюбу з яго сястрой Веранікай і Аннай Радзівіл, дачкой Міхала Казіміра Радзівіла Рыбанькі, воеводы Віленска і гетмана ВКЛ. У 1776 годзе пасля вяртання ў Польшчу Чапскі жаніўся з Веранікай Радзівіл. Ну, гэты шлюб парадніў Чапскіх з адным з наймагутнейшых магнацкіх родаў Рэчы Паспалітай і прынёс ім значнае ўладанне. Прынамсі, маёнтак Станькава на Меншчыне і таксама маёнтак Кейданы ў Літве. І тут мы якраз бачым, гэта пачатак 20-го стагоддзя маёнтак у Станькаве. Мы расказвалі пра гэты маёнтак у нашым відэа пра Станькава. І на ніжнім гэтым фотаздымку, гэта фотаздымак, Малюнак Кейданаў, які зараз знаходзіцца ў Літве. Ну, гэта Кейданы, гэта старадаўняе такое мястэчка, горад, сучасны гэта горад у Літве. Ён належаў бежанскай лініі Радзівілаў. Быў у ліку так званых нойбургскіх маёнткаў, якія Радзівілы нясвіжскія адваявалі для сябе. З Веранікай Радзівіл Чапскі меў 3 дзяцей. Юзефа, дачка, памерла незамужняй, і 2 сыноў, Караль і Станіслав. У 1800 годзе ён завяшчаў свае маёнткі сынам, а памёр у Варшаве 9 красавіка 1802 года. І зараз мы ўжо працягнем пра Чапскага Караля Да, расказваць. это старейший сын Францішка Станіслава Косткі-Чапскага, Веранікі Радзівіл. Яго гады жыцця 1778-1836. І он правёў дзяцінства ў Нясвіжы пры двары свайго дзядзькі, Караля Радзівіла панікаханку. Вучыўся ў калегіі айцоў піараў у Вільні, а потым у Варшаве. Быў выхаваны ў старой шляхецкай традыцыі. Актыўна ўдзельнічаў у грамадскім жыцці. Быў шамбелянам караля, апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста, рыцарам мальтыйскага ордэна. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай Караль Чапскі здолеў захаваць свае маёнткі Станькава і Жупраны. Двойчы выбіраўся маршалкам шляхты мінскага павета. У свой час уваходзіў у склад масонскіх ложаў у Нясвіжы і ў Вільні. У 1811 годзе Караля Чапскага прызначылі ганаровым куратарам над школамі слуцкага павета.
Потым пачалася вайна Наполеона з Расіяю ў 1812 годзе. І пасля адыходу рускіх войскаў з Мінска Караль Чапскі ўвайшоў у часовую радовую камісію, створаную ў Мінску, а затым па рашэнню скарба ВКЛ ён быў прызначаны загадчыкам казначейства мінскага дэпартамента і кантраляваў всю дзяржаўную маёмасць у павеце. Пасля паражэння Наполеона Караль Чапскі эміграваў разам з казначейскімі грашыма у Кракаў. Частка сумы была выплачена вайскоўцам, а астатняе раздзялілі паміж некалькімі асобамі, якія абавязаліся вярнуць грошы па першым патрабаванні. Караль Чапскі атрымаў 13 333 злотых. Гэта вельмі вялікая сума, і гэта быў так званы яго першасны такі капітал, так? Ну, можна сказаць і так. Пазней Караль Чапскі скарыстаўся з амністыі Александра I і вярнуўся ў свой маёнтак Станькава. Ён працягваў займацца грамадскай дзейнасцю. Прыкладам, у 1820 годзе ён увайшоў у склад Віленскай адукацыйнай камісіі. Каля 1817 года Караль Чапскі ажаніўся з Фабіянай Абуховіч. Яна была дачкой Міхала Абуховіча, апошняга кашталяна мінскага, і Францішкі Ржевускай. У сям'і нарадзіліся дзеці. Марыя Салезія. Яна ў 1839 годзе стала монашкай ордэна Візітак у Вільні. Потым была яго настаяцельніцай гэтага монастыра, а ў 1865 годзе эмігравала ў Францыю, дзе памерла ў Версалі. І сыны ў яго былі Караль Ігнацый Феліцыян, ён памер бяздзетным, Адам Юзеф Эразм, нарадзіўся ў 1819 годзе, і Эмерік Захарыяш Міхалай Северын, гады жыцця 1828-1896. Там Караль Чапскі памёр у 1836 годзе у Даніловічах, і это блізка тут на Беларусі, і быў пахаваны у Станькаве. На малюнку Наполеона Орды мы бачым палац Чапскіх у Станькаве. Малюнак быў зроблены ў 1864 годзе. На гэтым мы скончым першую частку нашага апавядання пра старажытных яшчэ прадстаўнікоў рода Чапскіх. Дзякуем усім за ўвагу. Таксама мы хочам падзякаваць нашым валанцёрам Міхаілу Р. і Анатолію С. за пошук цікавых матэрыялаў і фотаздымкаў па гісторыі рода графаў Гутенчапскіх і нашаму навуковаму кансультанту Міхалу Несцяровічу. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь скрыжавання часоў». І тут вы бачыце спасылку на наш сайт «Забытыя старонкі гісторыі». Усім яшчэ раз дзякуем за ўвагу. Да новай хуткай сустрэчы.